Фестиваль региональных телекомпаній Беларусі і Росії «Вобраз часу» проходить тільки у другий раз, а тому казати об наявності у його шматгодових традицій покуль не приходиться. Але і при гэтым тільки проглядом конкурсних робот програма не обмежовується. По великим рахунку, це вучоба за обміном думками і обмеркуванням перспектив далейшого розвиття регіональних електронних СМІ. Сярод арганізатараў фестывалю фонд Акадэміі расійскага тэлебачання і беларускае міністэрства інфармацыі. Пры гэтым сёлета адначасова вырашылі правесці адразу два мерапрыемствы. Вобраз часу праходзіў разам з міжнародным фестывалем тэлевізійных фільмаў «Тэфісадружнасць» падчас круглага стала размова аб тым, як знаходзіць цікавыя тэмы і рэалізоўваць задуманае на практыцы. І хоць фінансавыя магчымасці ў розных краінах не аднолькавыя, галоўнае патрабаванне заўсёды нязменнае. Кіно павінна не толькі забаўляць, але і павышаць інтэлектуальны ўзровень гледачоў. Адносіцца гэта як для дакументальных фільмаў, так і тэлевізійных інфармацыйных сюжэтаў, якія называюць дакументалістыкай у мініяцюры. Это тут самае месца, где происходит главное для зрителя – это доверие. Потому что у банков, у власти и у СМИ главный капитал все-таки доверие аудитории. Нет доверия – нет власти, нет банка, нет СМИ. И вот доверие, слово «документ», как бы оно априори тянет на то, что это что-то настоящее. Документ – это настоящее. Другі фестываль рэгіянальных тэлекампаній Беларусі і Расіі – гэта 18 удзельнікаў і 46 работ. На іх прагляд і абмеркаванне адвялі некалькі гадзін. Перад пачаткам цырымоніі ўзнагароджання арганізатары падкрэсліваюць, і «Тэфісадружнасць» і «Вобраз часу» – гэта фестывалі прафесіяналаў журналісцкай супольнасці. Нават калі нехта не атрымаў ніякай узнагароды, ён усё роўна выйграў. Урэшце, сустрэцца з калегамі ў такім фармаце атрымліваецца нечаста. Сегодня у людзей, которые разбросаны по странам, когда составлявшим некую империю, есть возможность посещать Белоруссию, Минск, общаться с замечательными людьми этой страны. Они абсолютно особенные, они действительно не похожи на нас, и это чувствуется только тогда, когда ты приезжаешь сюда. Телевидение – это часть культурного кода любой из наших стран. И седьмой фестиваль ТЭФИ, второй фестиваль «Образ времени» – это маленькие, но очень правильные шаги навстречу друг другу. Важно не прерывать это движение. Важно чувствовать лога друг друга. Сярод пераможцаў другога фестывалю рэгіянальных тэлекампаній Беларусі і Расіі «Вобраз часу» разам з журналістамі беларускай «Ліды» і расійскага «Екатерінбурга» і тэлерадыёкампанія «Гомель» дыплом трэцяй ступені ўручаны за сюжэт аб беларуска-расійскіх рэгіянальных адносінах. У верасні мінулага года ён быў зняты падчас правядзення ў Маскве дзён Гомельскай вобласці. Алекс Нецюроў, Яўген Макеенка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Мінска.